Першая кніга Параліпаменон, раздзел 14. Таксама цар Тыра Гірам паслаў веснікаў да Давіда з кедравым дрэвам і мулярамі і сталярамі, каб пабудавалі яму дом. І Давід пераканаўся, што Господ зацвердзіў яго царом Ізраэля і што высока паднялося яго царства дзеля народа яго Ізраэля. Таксама ў Іерусаліме Давід узяў сабе яшчэ жонак, ды меў яшчэ сыноў і дачок. І гэта імёны дзяцей, што меў у Іерусаліме: Самуа і Сабаб, і Натан, і Саламон, Ебагар, і Елішуа, і Еліпалет, Нога, а таксама Напех і Яфія, Елісама, і Баэліяда, і Еліпалет. А філістынцы, чуючы, што Давід быў пасвячоны на цара над усім Ізраэлем, пайшлі ўсе, каб схапіць яго. Калі даведаўся пра гэта Давід, ён пайшоў насустрач ім. Затым філістынцы прыбылі і рассыпаліся па лагчыне Рэфаім. І параіўся Давід з Богам, пытаючыся: «Калі пайду супраць філістынцаў, ці аддасі іх у мае рукі?» І сказаў яму Господ: «Ідзі, і аддам я іх у твае рукі». І калі накіраваліся яны ў Баал-Парацым, і пабіў іх там Давід, ды і казаў: «Разбіў Бог ворагаў маіх рукою маёй, як разбіваюцца воды». І таму тое месца названа было Баал-Парацым. І пакінулі там філістынцы багоў сваіх, якіх Давід загадаў спаліць. У наступны раз філістынцы таксама нахлынулі і рассыпаліся па лагчыне. І зноў Давід раіўся з Богам, ды Бог сказаў яму: «Не наступай на іх, абкружы іх збоку дрэў тутавых, і тады нападзеш на іх. І калі пачуеш стукат крокаў у верхавінах дрэў тутавых, тады выступай у бой. Бо рушыць Бог перад табой, каб разбіць войска філістынцаў». Давід паступіў так, як Бог яму загадаў, і паразіў войска філістынцаў ад Габаона аж да Газера. І слава Давіда разышлася па ўсіх краінах, і Господ нагнаў страх на ўсе народы.